Де мой гук? Не розумію. А. Знайшов свій гук. Так, зараз. А ось і гульня крашнулася. Так, запускаем її ще раз. Ну. О, ось, нарешті гук у мене з'явився. Добрий вечір. Пайшов за хлопцу Доуна. Усе на місце. Добрий вечір. Сьогодні працягваем далей Legacy of Kain Defiance, які у нас насамрэч дзесьці блізка до конца. Адносна блізка. Стрым сёння затрымаўся на цэлую гадзіну, бо праца мяне не адпускала ніяк. Вось. Таму зараз, ну, паспрабую нагнаць. Я пракінуў прыкладна па праходжанню, насамрэч, глядзячы на то, колькі How to Beat паказвае сайт, мы насамрэч, можа быць, сёння і не скончым, асабіста з-за таго, што затрымаўся стрым. Ось, будем глядзець далей. Давайте, поехали адразу. У чым гісторыя у нас зараз? Два вампіра, галоўных героя апошніх некалькіх частак гульні, Каін і Разіэль. Зараз мы з Разіэля гуляем. Яны як бы на адным баку, але усе прароцтва і гісторыя гавораць ім, што ім напісана на лёсе іх, што яны будуць біцца паміж сабой. І справа ў тым, што адзін з іх, канкрэтна Каін, спрабуе ад гэтых прароцтваў пазбавіцца. Ён спрабуе прабіць сабе свой шлях з гэтымі таймлайнамі. Вось. Атрымліваецца ў яго пакуль аніяк шчыра. Ён проста ператасоўвае час і не атрымлівае патрэбнага яму рэзультату. Вось. І ўсю гэтую частку Defiance іх раскідала па сусвеце, і па ідэі яны не павінны былі сустрэцца. Але ж усё ж такі атрымалася. Вось. Зараз мы, пакуль мы тут будзем калупацца ў гэтым саборы за Разіэля, у гэты сабор трапіць альбо ўжо трапіў Каін. Мы не ведаем, ён трапіў прыкладна ў гэты перыяд часу. То бок, ну, літаральна, можа, розніца ў дзень. Мы не ведаем канкрэтна, ён раней за нас альбо пазней за нас тут сюды трапляе. Ну вось. Але мы знаем, што ён дзесьці паблізу. Дакладна. Будзем зараз гэты сабор даглядаць. У гэтым саборы... я ўжо пачысціў гэтую тэрыторыю, так. Нават партал адчыніў. Цудоўна, добра. Дык вось. Каін можа з'явіцца ў любы момант, невядома калі. Яшчэ паглядзім, што будзе. Разіэль жа сюды прыйшоў дзеля таго, каб здабыць сэрца Цемры. Сэрца Цемры належыць Янусу Одрину, старажытнаму вампіру. І калі сэрца Разіэль забярэ... For this scene depicted the ancient vampires' torment and despair as their curse cast them from the wheel of fate. So this was the god whose abandonment had driven them to madness and suicide. Finally, I understood. It was not the bloodthirst, but their immortality that was the true nature of their enemy's curse. The wisest, strongest, most noble race, gulled by the voice of that old parasite. But I had seen him, and whatever he was no god. Окей. Важны момант. Я зараз... Гэта можа быць блытаніца, падманка, альбо нешта такое. Зараз вельмі цікава. Вітаю, Хэтхампер. Мурал вельмі важны. Сімбаль зверху. Гэта сімбаль, па-моему, баланса ўвогуле, так? Памятаеце вось гэтую хранацень з тэнтаклямі? Дык вось ёй пакланяліся, я так разумею, альбо не пакланяліся, вось гэтага моманта я не зразумеў. Старажытныя вампіры ёй, магчыма, пакланяліся. Вось. А іх ворагі наклалі на іх праклён бессмяротнасці, што не дазволіла ім пераходзіць скрозь кола жыцця, скажам так. Яны не маглі памерці да канца, гэта значыць, што па колу жыцця яны не перасоўваліся далей іх душы. У выніку як бы узнікае такая праблема, што насамрэч не тое, што яны сталі крывасмокамі, стала для іх вар'яцтвам. Тое, што яны не маглі памерці, стала для іх вар'яцтвам. Вітаем Багема, вітаю Хэтхампер. Вітаначкі.
Сёння з затрымкай вялікай, бо на працы ўвогуле там бяда здарылася. У апошнія 5 хвілін перад пачаткам стрыма, калі я ўжо пісаў у Тwitter, што збіраюся пачынаць, бяда здарылася. Трэба было бегчы, дапамагаць. Ну вось. Так што гісторыя, ў прынцыпе, пакрыху накіроўваецца да свайго сканчэння, але ж ёсць яшчэ шмат пытанняў. Пытанняў усё яшчэ шмат. Ну, нешта падобнае. Нешта падобнае. Горш. Усё адвалілася. Так, я магу скокнуць адразу далёка? Альбо гэта толькі ў нас... Так, я так разумею, гэта толькі Каін умее так. Ну, хоч. All upon the wheel are blessed. Rejoice in the turning of the wheel. It does turn, though we cannot see it. Your wheel is a lie. You will turn the wheel. Come, Die. Оу, а чаму так паскорана? Яны часам кіруюць? Хтосьці з іх часам кіруе. Оу, і запаволівае зараз час. Не халеры сабе бойкі пайшлі. Зноў паскарэнне. Цікавая бойка. Што цікава, ну, адначасова нецікавая бойка ад складання ад гэтага не становіцца. Она просто становіцца хаця бы унікальнай у параўнанні з іншымі. Таму што тут ёсць гэтае паскарэнне, запаволіванне часу, на жаль, гэта ўсё яшчэ затыкванне проста ворага тым, што ёсць. Я просто працягваю іх біць. Зараз мы гэтага максімальна праб'ем. Ну, там ўсё настолькі адвалілася, што гэта бяда. Зусім бяда была. Крызіс зараз ужо вырашаны, але, ну, там, карацей, яшчэ заўтра будзе, чым заняцца. Дарэчы, наконт таго, чым заняцца заўтра. Я не ўпэўнены, ці скончым мы сёння Legacy of Kain, зноў жа затрымаліся, таму, можа быць, не паспеем. Я не ведаю, колькі яго засталося, калі дакладна. Вось. Але была думка, памятаеце размовы наконт таго, каб працягнуць... А чаму тут твой хлопец яшчэ жывы? О, нарэшце ён памёр. Так вось, была размова наконт таго, каб зрабіць трошкі як... У нас жа спіс лідараў, так? Нашай гульні. Нагадую нарэшце. Нарэшце, насамрэч я нагадую. Ой, блин, навошта я табнуўся? Зараз хутчэй усё гульня памрэ. Так. Гульня, не памірай, памёрла. Халера. Выбачце. Просьце, у мяне ўсё ламаецца сёння. Галоўнае, не маё ўсё ламаецца. Дык вось. Спіс лідараў. У нас сёння канец галасавання. Я табнуцца не магу паглядзець, хто ў нас дзе на якім месцы. Таму будзем так, я буду ў рэжыме просто праглядваць прагляд стрыма і будзем арыентавацца прыкладна. Мне цікава было, хто ў лідарах-то ў нас. Дык вось. Я гаварыў наконт таго, каб скараціць трошкі наш спіс лідараў, просто гуляючы, скажем так, у гульні, якія ёсць. Першае месца на першым месцы. Цудоўна. Я ўжо бянтэжыцца пачаў. Вось. І моя думка была наступная, што зрабіць, скажем так, даць шанец нават тым гульням, якія у самым нізе спіса, і рабіць гэта, ну, не як рэгулярную такую рубрыку, што мы гуляем у гульні, якія, як бы, у галасаванні, вось, і пры гэтым зрабіць яе справядлівай для ўсіх. Варыянт быў зрабіць проста кола, ну, скажем так, як это, рулетку з гульні, якія ў нас галасаванні. Я насамрэч ужо падрыхтаваў, я ўчора праверыў, вось, я магу нават... Я думаў на наступным тыдню, бо гэта было пытанне, во што пагуляць на наступным тыдню, пакуль там і перакладам заняты, і цікава, што дзе. Я думаў, якраз такі можа пару дзён пастрыміць канкрэтна тое, што выпадзе з таго спісу. Вось. Таму, у залежнасці ад таго, як мы там калі Defiance гэта скончым, то я запушу рулетку гэтую, паглядзім, што нам выпадзе, і гульня, якая
выпадзе з рулеткі, яна будзе просто ў сярэдзіне тыдня, хутчэй за ўсё, я пагуляю ў яе. Не 3 гадзіны хутчэй за ўсё атрымаецца, 2,5, ну там як атрымаецца. Вось, але ў гульню са спісу мы пагуляем. Там будзе шанец нават у гульне знізу спіска перамагчы. Ёсць нюанс у яе толькі. Гэта не значыць, што у гульну, за якіх прагаласавалі мала, у іх аднолькавыя шансы з тымі, якія ў топе. У гульн, якія ў топе, шансаў больш. То бок будзе такое, што за якую прагаласавалі больш, буде больш шансаў трапіць у гэтым галасаванні. Вось, у гэтай рулетцы. Вось. Так што, ў прынцыпе, справядліва лічу. Таму мы будзем хутчэй за ўсё гуляць за тое, што вельмі жадалі паглядзець. Але пры гэтым не нулевыя шансы ў таго, што ёсць маленькая. Я ўчора праэксперыментаваў трошкі з нашым спісам лідараў бягучым. І атрымліваецца так, што ў яго... Так, ён вылезе адтуль сёння, альбо не? Ён не збіраецца нікуды выходзіць. Я трохі паэксперыментаваў, і калі шчыра, з топ-5 мне на 10 спробаў выпало толькі адзін раз гульня. І гледзячы на тое, што яны там, высока, то бок у гульні па 1000 пунктаў, там па 100, яны займаюць усё яшчэ салідную даволі колькасць, проста сваёй наяўнасць. Вось. Знайшоў, як размеркаваць працэнты. Так, я літаральна ўзяў лічбы, якія ў нас нагаласавалі, і ў выніку можна на некаторых гэтых колах можна выкарыстоўваць сваю вагу нейкую пэўную выстаўляць на гэтым варыянтам. І гэтым можна скарыстацца, плюс я шукаў там, дзе я магу хутка перанесці гэтых спіс лідараў у нейкае кола, бо я жадаю ўзяць лічбы на момант літаральна перад самым перад самай гэтай рулеткай. Вось. Рулетка я неправільна называць, яно просто як кола выбару, як яно Will Decide называецца. По-моему, так называецца, можа іншы нейкі. Вось, бо я некалькі перабраў учора. Так што, ў прынцыпе, яно гатова, я думаю, я ім скарыстаюся. 10 хвілін на кожную гульню? Не-не-не. А што за херня? Я думаў, гэта кат-сцэна зараз. Літаральна думаў кат-сцэна, а насамрэч проста раздзель стаяў літаральна за гадзіннікам. Так. Трэба вярнуцца неяк у сусвет жывых, бо мы зараз гэтых перамаглі. Гісторыя тут падыходзіць да канца, але я так разумею, па геймплею тут яшчэ даволі салідна. Я не ўпэўнены колькі, бо я думаў, што мы прыйдзем у сабор гэты і ў касцёл, я не ведаю, там сабор нейкі. Я думаў, мы прыйдзем у яго, і ў прынцыпе мы скончым, так? Але я падглядзеў проста на час на How Long to Beat, і выглядае па часу на How Long to Beat, што нам яшчэ насамрэч гадзінкі 3-4, то бок на паўнавартасны стрым павінна хапіць. Можа больш нават, так што можа я і вельмі памыляўся наконт гэтага. Давайте возьмем. Можна? Вода, добра. Давайте воду возьмем. Я ворогі, я чую ворога. Вось яна. Вельмі моцна, я зараз спецыяльна не выкарыстоўваю, не переключаюся гэтым Soul-River'ам, бо калі ён поўнасцю запоўнены, я замарожваю ворога. Вельмі эфектыўна. Яны літаральна ніхаля не могуць зарабіць. Можеш просто за один стрим погуляць у некалькі гульняў ніжэй за 1000-2000? Я не ўпэўнены. Тут я бы, можа, і... у гэтай думцы ёсць плюсы. Яна адна з самых топовых была. Насамрэч. З тых, якія разглядаліся, яна адна з самых топовых. Гэта пагуляць патрошкі ў гэтай гульні. Але ёсць праблема. Гэта даволі моцная тэхнічная падрыхтоўка. То бок, калі з адной гульнёй там кожную гульню праверыць, пераправерыць, упэўніцца, што яна працуе, а некаторыя з іх мне рэальна хацелася пагуляць, нягледзячы на тое, што там прагаласавалі за іх, з некаторых з іх мала, усяго трохі-трохі, але хацелася б іх паглядзець. Мне сапраўды цікава іх, нягледзячы на тое, што яны невысока ў топе. Вось. Таму я лічу, што пусть у іх будзе менш верагоднасць, але хаця бы будзе. Выдаліць Менск? Менск я насамрэч думаў выдаліць, так.
Я з гэтага спіса на галасаванне нават на рулетку планую выдавіць некалькі штук, напрыклад, як там Дайсы Джокамас, яго даўно нешта не бачна. Вось. Ну, у сэнсе, што ў рулетцы каб не было, бо а што я з гэтым пунктам зраблю ў рулетцы, правильно? Вось, калі яна пераможа, таму што гэты пункт тэхнічна не можа перамагчы. Таксама прыбраць з рулеткі канкрэтна гэтай выпадковай котлеткі, бо для котлетак доўга рыхтавацца, і я не магу яе просто так кінуць сабе рандомна на тыдзень, там не вельмі падыдзе. Я галасавала замест, калі перадумала. Добра, дамовіліся. Ось, ну я пагуляў у Менска, я паглядзеў. Яна існуе, я ўпэўніўся, што яна існуе. Я пагуляў яе нават паўгадзінкі, але больш за паўгадзінкі мне падаецца больш нічога рабіць. Я, ў прынцыпе, увесь геймплей там бачыў. Анекдоты выдаліць, перанесці балы калектыўна на нешта іншае. А, про анекдоты я нават і забыўся ўжо. Так, давайте. Я не могу забрать? А чему я не могу забрать? Эй! Почекайте-ка. Что за холера? Дайте-ка мне мою гэтую... Что за броня тут стоит такая? Я ожидаю себе новый Soul River. Бан на людей уже выдалены. Усе баны пераўтварыліся ў балы гэтых людзей. Банаў не павінна быць. Блин, цёмны Soul River вось он. Яшчэ Занзара я галасавала, таксама можна ўдаліць. Не, навошта? Не трэба. Занзара цудоўная гульня, і вот Remains of Edith Finch, мне падаецца так там. Блин, я не той націснуў. Блин. Что там с банами зноў понеслося? Я же толькі выдаліў. Но я их не выдаляў, яны пераўтварыліся ў дайсы. Яны пераўтварыліся ў дайсы тых, на кого быў бан. А то што, ім знікаць просто гэтым балам? Когда их трошки. Так. Это, блин, зноў. Цёмны Soul River, так. Набіваем энергію. Становимся небачным, пробегаем у іншы пакой. Пробегли сюды. Мне падаецца, тут ні халеры не... Вось там проход ёсць. Усе балы пакласці на рахунок котлеток. Цішэй там. Угу, тут можна наверх будзе залезці. Так, добра, водны. Пустите меня наверх. Так. Что это за коридор такі? Дзіўны нейкі атрымліваецца. Вось, і агулам як бы ўжо гатова, ну, з гэтай ідэі. Яна як бы працоўная. І я нават планаваў ёй скарыстацца. Адзінае, што мне планы вось працы сёння ўсё разламала, што сёння ўсе планы паехалі за гэтага. Вось, таму можа быць і ўжо, ну, дзесьці можа на... Я жадаў сабе на першы раз зрабіць, каб у мяне былі выходныя падрыхтавацца, бо мало ли што там выпадзе, і звычайна, калі гульні па краху лезуць у топ, я хаця бы пачынаю да іх рыхтавацца, то бок я ведаю, што яна вось набліжаецца, так? Я магу не ў самы апошні момант яе, ну, узяць падрыхтаваць. Вось. А тут атрымліваецца так, што з гэтым падыходам я рэальна не ведаю, і на наступны дзень можа быць занадта. Вось, таму тэхнічна это ускладняецца задача. О, вось он, проход униз. А ты што такое? Разумею. Ну, што там наглыя якія? Упомніна, што калі расклад стрымаў зменіцца, у спісе з'явіцца вячэрні стрым. Чаму бы не, насамрэч? Насамрэч, зноў жа, я просто не жадаю вас абнадзейваць, што дакладна будуць вячэрнія стрымы. Я бы хутчэй іх не чакаў, чым чакаў бы. Разумееце? Вось, але верагоднасць, ёсць невялічкая верагоднасць, што ў мяне атрымаецца выбіць нейкі дзень увечары, ну, як бы, і па вечарам стрыміць у гэты дзень. Вось, магчыма. Але гэта настолькі невядома, што я бы на гэта не разлічваў. Это рэальна проста прыдумваю, карацей. Я просто спадзяюся на гэта, у мяне няма ніякага падмацавання гэтай думцы. Ну што, ён жа не знік, так? Мне яшчэ трэба зняць.
Так. Вітаю, Норнерем. Можна просто круціць для гульняў, у якіх больш за 1000, у якіх больш за 1000 ці 10 тысяч. Я бы наадварот пакінуў гэта для мелкіх гулін, але просто слова мелкае ў гэтым выпадку атрымліваецца вельмі так расцягваючаяся. Вось. То бок у ідэале можа быць, мела бы сэнс увогуле перагарнуць вось гэтую галасавалку наадварот. Але, блин, ну, не ведаю. Яно як не падумаю, мне не падабаецца, калі я штосьці выкідваю адтуль. Таму што я жадаю рэальна пакінуць шансы ўсім. А нават калі чалавек не можа сядзець на ўсіх стрымах і просто прагаласаваў хоць трошачкі. Вітаю, Ярыганы. Добрый вечар. Вось. Можна было бы тады... Ну, ведаеце, карацей, ёсць людзі, якія глядзяць толькі на запісах. Я ўпэўнены, ёсць людзі, якія глядзяць толькі ў архіве стрымоў, бо гэта не іх час. Літаральна проста не іх час. Яны не могуць у гэты час глядзець стрымы. Вось, і я жадаў бы з гэтай рулеткай пакінуць шанс тым, хто не можа сядзець на стрымах і прасоўваць нейкую гульню, нават калі іх не шмат там балаў, каб іх усё роўна была надзея, што магчыма ў гэтую гульню я пагуляю. Вось. Таму адсюль і ідэя вось гэтай рулеткі. Так што рулетка ўжо гатовая. Я зноў жа, я толькі калі прайду Defiance, я яе запушчу, бо ў мяне не вельмі ёсць ідэй во што б такое пагуляць. Альтэрнатыва ў мяне Disco Elysium. І штосьці яшчэ ў мяне можна пайсці, паспрабаваць. Вось, Disco Elysium больш за таго, што я... Чакайце, што? Іх два такіх прахода? Так, я заблытаўся. Так, зараз. Камера. Пробегаем один. Так. Пробегаем другі. Так, их два. Яшчэ ёсць. Толькі два бачу. Значыць, у другіх гэта патрэбна трапіць. І ўсё, больш ніякіх праходаў няма. Усё, разабраліся. Будзе заўсёды выпадаць драйвер. Ну, там паглядзім. Блин, спачатку змяніць Soul River, потым набіваць энергію ў такім парадку, толькі ў такім парадку. Ёсць. Пробягаем першы, ігнаруем яго. Мы тады ўжо забягалі. Забягаем другі. І цёмным Soul River'ам, калі ласка, здзімі бар'ер. Цудоўна. Мы зараз новую здольнасць для Soul River атрымаем. Я толькі не ўпэўнены, што гэта за Soul River. Ён выглядае як Soul River зямлі. Нешта такое. As the Reaver absorbed the souls of the original Energy and Time Guardians, it was imbued with the elemental Так, power это of земля. Earth with which their principles were aligned. Добра. І зараз можна... ну патрэбна хутчэй ўсё будзе разбіваць зараз. Што ты? Ок. Я так разумею, мне... Блин. Што? Ён знік ужо? Як гэта працуе? Я павінен вельмі хутка скакаць, альбо што? Што я зараз? У чым моя памылка была? Бо камера... Што? А чаму так хутка? У гульне я там нават камеру не магу выставіць сабе. Каін зараз, дзе мы ў голову папярэдні раз пакінулі, ён у гэтым часе прыкладна плюс-мінус там, ну можа гаворка пра тыдні, можа дзень, можа рэальна ў гэтым самым часе, і Каін павінен накіроўвацца ў той же самы сабор, у якім мы знаходзімся. Вось, мы зараз пад саборам, мы зайшлі ў гэтую святыню зямлі. Вось, так што, ў прынцыпе, ён дзесьці паблізу. А яно... Гэта ж ненармальна, ну... я здагадаў... Усё, у меня з'явілася ідэя. Я возьму просто ў сусвет памерлых перайду. Блин, не то я націснуў. Оп. Ну? Бразиль. Купить. Давай. У сусвеце памерлых час не... Ідзе, чаму ён знік? Гэта... Што за халера зараз адбываецца? А як я павінен гэтым карыстацца ўвогуле?
Яно ж знікае імгненна, што я павінен зрабіць? І тым больш у першым Soul River шмат якіх пазлаў было на гэтым пабудавана, то бок з-за таго, што мы можам о, дарэчы, можна паглядзець, якая каменная сіла. У першым Soul River шмат такіх пазлаў было, у якіх патрэбна было спыніць час. Ага, землятрус. Вось і ўся атака. Ну ладно, гэта мне не дапамагае. А як? Ну, вы сур'ёзна, так? Вось яно з'яўляецца, яно амаль адразу знікае. Я ж не магу так праскакаць хутка, таму што камера гаўна. Ну ладно, адолеў. Паспеў паскардзіцца і адолець. Так, тут вогненыя ёсць яшчэ. Добра. Колькі такіх вогненных мне патрэбна? Не магу, але магу. Мне падаецца, мне пашчасціла зараз. Мо нешта бачыць цябе знішчае пліты. Я не ведаю, яно па-нейкаму дзіўна. Зараз яно існавала значна даўжэй, чым павінна было бы. Ну, дагэтуль. Вельмі дзіўна зараз спрацавала. Я так разумею, што я паспяшаўся. Можа, там унізе яшчэ трэба запаліць гэтыя... Тут можна вярнуцца ў сусвет? Не? Тут я нешта не бачу, што запаліць, таму давайте пайшлі назад. Скардзіўся дажэй, чым праходзіў. Дык вось яно у мяне... Я ўвогуле заўважыў, чым больш я скарджуся, тым хутчэй у мяне ўсё атрымаецца. Мне трэба часцей скардзіцца. Для нерваў не карысна, але затое ўсё пачынае атрымлівацца. Трэба скардзіцца. Так, ладно, забегаем сюды. Можа, я там прапусціў дзесьці. Запаліць проста патрэбна яшчэ да халеры, там 4 штукі. Давайте ў цемру. Дзе там стане? Вось гэта таксама можа адбыцца. Буду хадзіць бухцець. Можа, дзяды проста ведалі штосьці? Яны такія, блин, ну вось, калі так раблю, жыццё становіцца лепей. Яны вырашылі, што, ну, і можна, ў прынцыпе, працягваць бясконца. Зноў, я прабягуся ўсе месцы, якія я зараз наведаў. Бо мне падаецца, я прапусціў проста зноў жа парачку з іх. Ды, давай, оп, залеза. А чаму гук дзіўны? У меня есть подозрение, что тут нечто можно, блин, тыркнуть и подчинять эти коридоры. Калі ніхто не слухае, трэба скардзіцца ў паветра. Вось я так спрабаваў раней, не працую. Мне падаецца, тут вельмі важны момант, каб мяне чулі ў гэты момант. Таму што калі я скарджуся камусьці, гэта пачынае працаваць. Без гэтага не працуе, магія просто. Вось. А у нас, насамрэч, у нас не только... Хоць пачалі мы сёння вельмі значна пазней, там на гадзіну цэлую затрымаліся, у нас до конца галасавання усяго 40 хвілін засталося. Таму калі вы жадаеце штосьці прасунуць наверх, то у вас застаецца апошняя магчымасць у 40 хвілін. Адзінае, што я не магу паглядзець спіс лідараў без таго, каб глядзець свой жа стрым, бо табацца мне проста нельга ў гэтай гульне. Нешта фіксы ніякія не дапамагаюць. Так, давайте ўніз тады сходзім. А? Чаму тут святло? Я ж скарыстаўся ўжо. Зацямніў цябе. Не? Окей. Чакайце-ка, а так яно зачынена. Цудоўна. Я магу яго на нешта іншае замяніць? На агонь, напрыклад. Не працуе так. Ладно, святло. Каточкам? Ну, можна і каточкам.
Так, есть подозрение, что когда земля расколотая, то ее можно пробить землетрусом. А где расколотая земля? Я нечто не зауважал, я мог не зауважить просто. Ну давай. Так, это не расколотая земля, худшее за все. Землятрус можно собрать только унизе, там треба ходить. Это еще тень просто. Некая не расколотая земля. Тем больше, что далеко от того места, где каменчик той, я не унесу той Soul River. То бок, наприклад, ось тут не подойдет. И это, ну, до речі, не земля, тут ось некие знаки, это тень. Так, идем, давайте поспробуем. Власне, трим глядеть хоче. Ну, власне. О, блин, я до этого столько отрымливаю того, что я могу поглядеть свой стрим. У гэтага ёсць, ну, насамрэч сэнс. Ён не прамы, але ёсць такая штука, что чым больше гледачоў ёсць, то прасцей знайсці гледачоў, таму што Twitch увогуле не мае некага механізму пошуку, так? І чым больш людзей ужо на стрыме, тым больш верагоднасць, што далучыцца яшчэ, просто паглядзець, што тут адбываецца. Яны могуць застацца. Ачмуральная штука, якая працуе не з беларускай мовай. Вось, таму што у нас такая суполка, у якой, ну, в прынцыпе, скажем так, парог увахода высокі. Вось, гэта для англамоўнага якога мім прахадзімца падыдзе. Я тут нешта нічога такога не бачу. Можа зноў жа, ведаеце, тэлекінез можа быць дзесьці трэба прымяніць, вось такое. Не вельмі відавочна месца. Клуб толькі для тых, хто разумее. Ну, прыкладна так, прыкладна так. Для сваіх. У нас атрымліваецца такая утульненькая полочка. Будуна. Усе свае. А што? Блин, ну няўжо. Ну, вось. Адзінае, што ў нас дадалося... Блин, не то я выкарыстаў. Вось. Зямельне. Можа быць, там у іншы бок можна неяк скокнуць, дзякуючы гэтым платформам. Можа, я просто недооцаніў іх. Не, там занадта высока. Не, літаральна, пабачце. Глядзіце, зараз я спецыяльна, ну, не ведаю, навошта я ствараў. Там бачна дзве, я ведаю, дзе яшчэ дзве знаходзяцца. Яны насупраць. Вось там яны знаходзяцца. А як мне туды трапіць? Бок дзве вось там, дзе я быў. Хутчэй ўсё дзве будуць вось тут, і гэта тады, ну, ўсё складваецца пазлом. Давайте паспрабуем. Наверсе можна было падняцца ў іншае месца. Дык там не выглядае, што я магу... Ты... Халера. Так. Каб не камера. Літаральна, яна проста не вельмі неўдала тут знаходзіцца. Оп. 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 Так, вось мы тут. Куды яшчэ мы можам трапіць? Можа, ў свеце памёрлых мы можам трапіць. Я не ведаю, там по-іншаму трошки размяшчацца будзе штось. Давайте. Ну я ж туды не далечу, правильно? Блин, ён нават не скокнуў. Там усё перашкаджае яму. Добра, паўтарым. Где-то было, здаецца, можна было спісацца ў суседняе. Патлумач, калі ласка. Зараз я вось залезу наверх. Блин. Калі лічыць кропкі наверсе, ты пра яе гаворыш альбо не? Я туды мог зайсці... Блин, это что такое? Я туды мог зайсці, дайсці заскокнуць. Это вось тут, отсюль? Потому что тут стена. Так. Ну, вось гэта. Давайте, перо... Да, раздель, отшапись от их. Вось, переходим все померло. Так.
Тут у нас няма ніякага способу просто так пройсці на іншыя платформы. На іншыя платформы, вось насупраць, ёсць дзве. Там можна скарыстацца, так? Ну, вось там выкарыстаць. Плюс там зверху ёсць нешта, бачыце? У ідэале туды бы неяк забрацца. Бярем, заходзім сюды ў пачатак сам. Направо пайсці? Не, там же ж нічога няма. Я зараз падыйду і пагляджу праз камеру. Тут нічога. Тут просто ось туман і платформа. Я не ўпэўнены, што да яе можна можна даскочыць да яе. Зараз я, дзякуючы таму, што ў свеце памёрлых, не магу перайсці нікуды. Блін, зразумеў, карацей. Дзякуй вялікі. Так, верніце мяне ў сусвет жывых, калі ласка. Дзе ён там? Вось бы такія пячэнкі існавалі з елых, а яны знікалі раней, чым прасунуліся да страўніка. Я мог бы есці такія пячэнкі тоннамі. Але ж можа быць усё задавальненне ад пячэнек толькі тады, калі ты іх даядаеш. Не думаў аб гэтым. Так, ёсць. Прызямліліся. Зараз спецыяльна камерай тут падраўняемся. Оп, атрымалася. Прабуем зараз паветра. У мяне памёр дух кансюмеріста. Ён не памёр, ён жывы, яшчэ як. Так. Злева у нас ветер. Добра, крутим. Ну. Будешь крутить сегодня что-нибудь? Ось. Ветер. Справа у нас огонь. Ой, блин. Там было. Огонь. И запускаем. Что я не так зробив? Конечно, не зрозумів, може напрамок не той. Ну, просто звичайно, якби такі пазли просто як у камеру глядіть, ні? Може бути, яны павінны бути розгорнуті у той бок, куди... Давайте ось так поспробуємо. Блин, не то. Я накерую їх, каб яны глядзелі у свой же символ. Ось так павінна бути. Тобто з гэтага боку, ось огонь з гэтага боку, глядзіць на свой же символ. Так? Тут з гэтага боку у нас ветер, і ён глядзіць на символ ветра. Пробуем. А? Я не разумею. Ну давайте тады у цэнтры няхай будзе накіравана. Ось яны абодва ў самым цэнтры. Не тое. Я не разумею. У чым сутнасць пазла тады? Можа наадварот, неяк, я не ведаю. Вецер вось на гэтым няхай будзе глядзець улева, а огонь будзе глядзець управа. Але мы так ужо размяшчалі іх. Я не ведаю, зараз просто статую разгарну у бакі. Сіметрычна. Усяго 16 варыянтаў. Я не супраць як бы, але шкада трошки. Так. Ну давайте тады по парадку просто. Я яшчэ раз паспрабую. Просто мне падаецца, яны павінны тады ўжо сіметрычна неяк статуя можа стаць. Вось няхай абедзе будуць сюды глядзець. Не, не працуе. Ну ладно, одна глядзіць сюды. Это поворачиваем. Просто подбираем. Ну.
Мне падаецца толькі за кіраванне буду яшчэ перабіраць гэтыя варыянты. Ну, давай. Вось. Не падышоў. Яе вяртаем сюды напрама. Это один раз перасоўваем. І зараз все варианты реально будем перебирать. Ну, давай. Оп, знайшлі. Это что за херня зараз? А, я выставлю дзве аднаго. Усё. Каб адчыніць дзверы, патрэбна две нолькавы выставіць. Зразумеў. Кому ты тебе потушить надора патрэбна, так? Ладно. Усё. Один падабраў, я зараз веду, як гэта працуе. А зараз на двор вогненую. Оп. Ну. А, я ж павінен націснуць. Ёсць яшчэ два, і два засталося толькі там унізе. То невялікая праблема. Просто туды саскочым. Так, зноў жа дзякуючы камеры мы не бачым, куды мы будзем ляцець. Оп. Ёсць. Вогненную бярэм, вогненны Soul River. І застаецца яшчэ апошняе, літаральна каля нас. Ну, Brute Force Mods толькі тады, калі варыянтаў не тое, каб да халеры. Але я згодны, вельмі хутка знайшлі ну, рашэнне. Потым ужо і з другім стала зразумела, што рабіць. Я падумаў, што яны апять адчыняцца, калі я выстаўлю іх пэўным чынам. Так, переходим все камеру и выбираемся отсюда. Нагадываю, мы ўсё яшчэ дзесьці пад саборам. Гэтая святыня ввогуле невядома дзе, але ўвайшлі мы ў яе пад саборам. І пад саборам жа гэты сабор вельмі важны, бо ў саборы знаходзіцца сэрца Цемры. Гэта сэрца, якое належыць Янусу Одрыну. Янус Одрын — гэта старажытны вампір, які можа адказаць нам на шмат якія пытанні для нашага Разіэля. Ёсць толькі адзін нюанс. Каін у канцы папярэдняй частцы сказаў, што Янус не павінны ажыць ні ў якім выпадку. Разіэль пра гэта не памятае. Ён забыўся на гэта, бо яго гэты момант вельмі моцна прыклалі, ён вырубіўся там літаральна. Не той Soul River. А Каін памятае? Каін памятае, бо ён, як толькі яму сказалі, што... Ну, вось гэтая пачварка сказала, што Разіэль спрабуе ажывіць Януса, ён напужаўся. Ну, так, адрэагаваў эмацыйна. Вось, ён дакладна ведае, што гэта праблема, ён дакладна за гэта бянтэжыцца. Так, мы атрымалі зараз Soul River зямлі. Але сэнс нам ад гэтага. Опа, а вы хто такія? А можна, калі ласка, не? У вас там горад палае, а вы на мяне нападаеце. Мне цікава, што якую сілу дасць гэты Soul River, калі проста будзе запоўнены. Якія удары стануць. А, падкідвае, я так разумею. І стая ворагаў. Что там вылезло? А ёма. Я вось з гэтымі пачварамі увогуле не разумею трошки праз усю серыю. Бачыце вось гэтую пачвару? Я думал спачатку, што гэта увогуле зроблена Каіным, вось у яго будучыні, якую ён стварыў, там, тыранію вампіраў. Так, я думал, гэта ў гэтым Каін павінен. Але не, гэтыя пачвары існуюць з самага моманту там у старажытным часе нават існуюць. Потым я думаў, ну можа яны неяк з Каінам усё ж такі звязаны. Па выглядзе яны ніяк не звязаны з Каінам. Не халера ведае адкуль яны.
яны як дэманы, якія... Каму яны належаць? Хто імі кіруе-то? Ну, добра, разабраліся. Так, ты у нас. Што з табой рабіць-то? Все яшчэ не зразумела. Так. Янус гэта рымскі этрускі бог, з-за якога ў нейкіх краінах студзень клічуць Джэнніер. Магчыма. Але там Янус і Янос гэта можа быць два розных бога. Я памятаю Януса. Ну, і мне падаецца Янос канкрэтна тут Одрин, ён якраз такі гэты. Адзін якраз такі, ну, правільна супадае імя, але можа проста супадзенне. Мы спадзяліся 30 Януса сёння. Угу. Янус, тынус, мынус. Так, это хлопцы выбегли 10 адсюль, так? Я могу адчыняць гэты дзверы? Не могу. А там зверху нешта ёсць. Быццам як праход, быццам бы там ёсць іншы пакой. О! Вось оно рашэнне маёй праблемы. А яны могуць, калі ласка, не знікаць хуценька, а? Мне так... Просто каб спрасціць сваё жыццё. Оп, ёсць. Адкуль вы ўзяліся? Это нормально ўвогуле? Оп, і душу забрали. Нём. Мне Википедия мне кажа, што Янас вугорскі варыянт імені. Угу. Ах, як жа гэты Янас... Янас же гэта бог порталаў, правильно? Я нічога не блытаю. Так. Тёмны нейкі гэты самы тэкст падабралі. Прыгоженька. Блин, а вось чаму камера увесь час нам уверх не показывает? Там же зверху прыгоженька, паглядзіце, якая алера. Прыгажосць. Кайфовае месца. Я так разумею, мне патрэбна яе сюды пакласці. As the handsome coffin hides the putrefying corpse within, the great cathedral of Avernus seemed to hold its own secrets, hidden in the catacombs beneath its vaulted chambers. Was this the source of the corruption that infected Nosgoth? Vorador had hinted at something more. Унутры пад кафедральным саборам знаходзяцца яшчэ свае сакрэты нейкія, у якія мы зараз і пойдзем. Яны тут нешта хавалі. Зноў жа, людзі, у прынцыпе, пабудавалі сваю цывілізацыю ў гэтым сусвеце на базе цывілізацыі гэтых самых старажытных вампіраў. Было за што, бо яны паднялі паўстанне супраць старажытных вампіраў і выкасілі амаль усіх іх. History is written by the victors. Beneath the vaults of Avernus, I discovered scenes that told a familiar story, but from a very different point of view. This was the work of the enemy race, and revealed what the vampire histories had conveniently omitted. How the noble vampires, god-ridden and righteous, had started the wars that would destroy both races, victor and vanquished alike. Their adversaries opposed the vampires' god, and refused to submit to the wheel of fate. For this, they were banished. I now understood the poetic irony of their curse, and my resemblance to the vampire's enemy no longer seemed so accidental. Глядзіце, якая сітуацыя. Усё ж такі. Уся пачвара гэтая. Бог, якому пакланяецца Мёбіус, і людзі, хутчэй за ўсё, у сваёй нейкай пэўнай колькасці, яны пакланяюцца гэтай пачвары, якая знаходзіцца пад зямлёю. Так?
канфлікт паміж двума старажытнымі расамі, гэта нашыя першародныя вампіры, першае пакаленне. Вось, ну яны не былі вампірамі з самага пачатку, яны імі сталі з-за праклёна. Вось, яны змагаліся, яны пакланяліся колу жыцця, колу лёса, Wheel of Fate. Вось, якое перасоўвала душы, атрымліваецца, ну, па чарзе, скрозь смерці вяртала іх да жыцця зноў. Яны пакланяліся гэтаму богу лаўкратыянскаму. А вось іх ворагі адмовіліся ад яго. І вось якраз такі першымі мудакамі былі вось гэтыя старажытныя вампіры. Яны напалі, яны развязалі гэтую вайну, таму што былі тыя, хто не пакланяліся гэтаму богу. Ну, магчыма, за гэта. Іх ворагі якраз такі спрабавалі, ну, неяк змагацца, і калі пачалі праігрываць, і іх пачалі ўвогуле выкідваць у іншае вымярэнне, яны праклялі вось гэтых першародных вампіраў, якраз такі праклёнам вампірскасці. Але праблема ў тым, што галоўны сэнс праклёну быў у тым, што тыя, хто пакланяліся там колу сансары, скажем так, сталі бессмяротнымі. Вось такая іронія у іх была. Яны жартоўны заклён такі наклалі на ўсю расу. У выніку атрымалася, ну, далей пайшла гісторыя. Вось. Вось такая вось справа. То бок нашыя, у прынцыпе, і мы вельмі яшчэ падобны па знешняму выгляду, што цікава, Разель, зараз мяне канчаткова заблытаў адной фразай. Ён сказаў, што я вельмі падобны на ворагаў вампіраў. Але ж мы падобны не на ворагаў вампіраў, мы падобны на першародных вампіраў якраз такі. Больш за ўсё Разель нагадвае іх. Окей. А ё-моё. Я не разумею, яны прызываюць гэтую пачвару, альбо гэтая пачвара проста прыходзіць сюды. Бо нейкія дзіўныя пачвары яны пакланяюцца, калі прызываюць іх сабе на дапамогу. Ау, ау. Отпусти меня, калі ласка. Ды халера. А давайте паспрабуем. Ну, дай мне ударыць. Асляпіў. На яго гэта не працуе, я цудоўна, я даў рады. Ау. Толькі я вырашыў ударыць. Оп. Добили. Ну, здароўе у нас такое сабе засталося. Што цікавае, гэтая катакомба, атрымліваецца, належалі якраз такі ворагам вампіраў. Калісьці. Альбо, ну, часткова належалі. Тады яшчэ больш не зразумела, каму пакланяюцца вось гэтыя хлопцы. Ну, ты можешь упасть на коленка? Калі ласка, дзякуй. Дзякуй вялікі. Вось. Па гісторыі атрымліваецца. Вось гісторыя зараз толькі папярова у нас. А то у нас першую палову гульні, большую частку у нас, ну, ў прынцыпе, накідвалі гісторыю гэтых раз. Але глобальна нічога не змянялася. Так. У асноўным нават нагадвалі, што было ў паперных серыях. And destroy the shackles of the vampire's tyrannous god, the same hero that bore the flaming sword. What game was this, where every player on the board claimed the same pawn? So, Raziel, your true nature is finally revealed. You are never the vampire's savior. It is to the Hilden race you belong. And when Cain realizes this, what do you think he will do? Окей. Зараз нас спрабуе стравіць з Кайным
Вось гэта пачвара пачынае гуляць сваю гульню, і якраз такі бог, якому пакланяліся старажытныя вампіры, яна спрабуе зараз як гэта зрабіць так, каб паміж сабой пазмагаліся Разіэль і Каін. Ёй гэта невядома навошта, але вельмі патрэбна. Яна падказвае, Каін не вельмі ведае і гэтую, можа быць, не ведаю гэтую гісторыю старажытных вампіраў, можа быць, не да канца. Ён ведае толькі адзін кавалак, ён не ведае супрацьлеглы бок. Так, але Разіэль, у прынцыпе, ну, пачынае думаць, што гэта пачварка пачынае падштурхоўваць Разіэля да думкі, што ён з'яўляецца чэмпіёнам, правда, вось гэта у прароцтве быў чэмпіён, як ён іх назваў, Хазрул, па-мойму, гэта ворагі вампіраў. Буду называць іх Хазруламі, нават калі памыляюся. Дык вось, ён па тыпу чэмпіёна Хазрулаў. Так, а ёсць чэмпіён вампіраў. І як бы прароцтва гаворыць, што будуць змагацца паміж сабой чэмпіён Хазрулаў і вампіраў, і там ужо гісторыя невядома куды пойдзе. Вось, ад гэтага залежыць, як пойдзе гісторыя ў будучыні. Вось, і ўсё, у прынцыпе, як бы пачварка карыстаецца гэтымі прароцтвамі, можа яна сама гэтае прароцтва і падсунула ім яшчэ 1000 гадоў таму, халера яе ведае. Вось, каб яны потым заставіць змагацца паміж сабой нашых двух вампіраў. Пытанне толькі, што з гэтага праўда? Ну, наколькі гэта ўсё гульня гэтай пачвары. Вось. Great Hashagik, we hear you. We offer this sacrifice upon the altar of the world. In the depths of Avernus Cathedral, I stumbled upon a bloody ritual. Was this the source of the corruption that had overtaken the city? May this blood nourish you for all eternity. The wrath of Hashagik has once more been averted. Depart now as ever in his service. We tremble and we obey. Praise to Hashagik and never praise. Hashagik, Hashagik, Hashagik. Хто такі Хашагік? Ён упершыню ўсплывае ўвогуле гэта назва. А гэты хлопец вельмі нагадуе мне аднаго. Humans worshipped with such fervor. Was this the dreaded unspoken that Vorador had warned me about? Ау. Whatever so-called god inhabited this hideous pit, I was about to meet it. Throat cut first, blood gouting, then it falls into the pit. The sacrifice is rejected. You will know my wrath. Not possible. No, it could not be. Stand away, monster! No. That voice. Not possible. I know that voice. But he fell. The abyss. He ended there. I did not fall into the abyss. Oh. It remembers that, does it? I was thrown in by my own brethren. I heard what you did to them. And now you have found me at last. Torel! Terrell! Yes, that was my name then. The others were grotesque, but Yes,
I am changed. I have become a god, greater than you ever were, Raziel. You were never a god. Greater even than Cain! It is to you that these humans offer their blood sacrifices? Hashagik. Hashagik. Yes. But how did this happen? I was summoned. There was darkness and great hunger. And then I was found. Why do you stay in this terrible place? Why stay? Would I remain if I could get out? While they hound me and tear at me and... The hour is at hand, as it was foretold. Terrell? Use his voice to command the disciples above. We demand offerings to keep the host alive. He has been a durable vessel, but he can take us no further. You must prevail. The champion of our enemy draws near. No! I must have blood! Bring me blood! Or feel the wrath of your god. You! Yours! Yes, it will strengthen me against them. What are you doing? No. No more questions. No more worship. Time to run. Time to scream. Time to die. Я спадзяюся, гульня была не вельмі ціхай, бо у яе ёсць праблема трошкі з балансам, з гукам. Вось, таму, ну, спадзяюся, не моцны перапад, бо ён даволі ціха мне размаўляў нават. Вось, што ў нас? Тут адразу некалькі рэчаў. Па-першае, у нас скончваецца галасаванне. Да канца галасавання застаецца 4 хвіліны, трошкі больш. Але вось-вось уже ідуць апошнія хвілінкі. У нас на першым месцы Rim Total War. На яго яшчэ Happy Yoda закінуў 1000. Ён у нас трошкі там падзамацаваўся, так? І на другім месцы знаходзіцца Dreamfall The Longest Journey. На трэцім месцы Mass Effect 2 за злачынца. Вось, гэта первая штука. У нас адразу ўсё, што ёсць, там да халеры момантаў. Для тых, хто не ведае, гэты персанаж будзе невядомы. Больш за тое, ён напрамую у папярэдніх гульнях не ўзгадваўся. Ён паказваўся коротка ў кат-сцэне, і пра яго можна было прачытаць у мануале гульнявым. За, па-мойму, яшчэ гэтых самых. За, па-мойму, як ён? Зараз спрабую згадаць. За першы Soul River. Вось, я, па-мойму, сустракаў яго імя, і ён у нас яшчэ ў гульнях на могілках нашых братоў сустракаўся. Зараз трэба вельмі далёка скокнуць у часе, каб патлумачыць усё. Так, гэта Каін мутаваў? Не, гэта Турэль. Гэта той брат Разіэля, які быў адзін з Сарафанаў, і ён бы мог быць сярод босаў у першым Soul River, і вось зараз мы ўпершыню толькі яго знайшлі. Толькі ў мяне зараз таймлайн за яго не складваецца. Трошкі ёсць канфлікт таймлайна зараз. Вось. Што памерло, паміраць не можа. Кроў, якая кроў, ты мяне бачыш. Ён жа спачатку нават не адчуў кроў. Але ён вырашыў, што калі ён з'есці, ўсё роўна стане мацней. Мы даведаліся, што мясцовыя людзі моляцца кашаку гіку. Карацей, Хашагік гэта літаральна гэта самае, вось Турэль, то бок адзін з вампіраў. То бок яны не ведаюць, яны не разумеюць, што яны пакланяюцца вампіру. Толькі зноў жа, у мяне таймлайн ламаецца. Там трошкі складаны момант. Я думаў, што мы ў момант крыжаковых паходаў супраць вампіраў зараз, ну, у гэтым момант. Але атрымліваецца, мы пазней у часе, альбо таймлайн зламаўся мацней. Вось. Карацей, давайце пра Турэля, пра тых, хто не ведае. У пачатку быў Каін. Я не буду і пра яго гісторыю расказваць. Тут самае галоўнае, што Каін стаў самым галоўным вампірам у сусвеце. Ён падняў ваяроў самых моцных там з людзей і зрабіў з іх вампіраў. Ён узяў сабе іх як генералаў. І гэта быў цэлы спіс. Адзін з гэтых генералаў быў Турэль і таксама Разіэль.
Разіэль, за якога мы гуляем, з'яўляецца як бы генералам пад кіраўніцтвам Каіна. Каін здрадзіў Разіэлю ў пэўны момант і кінуў яго ў бездань. Гэтаму ўсяму дапамагаў Турэль. Дзякуй яму вялікі нахрэн. І у выніку ў першым Соул-Ріверы, чым займаўся Разіэль, гэта помсціў сваім жа братам, якія яго кінулі ў гэтую бездань. Ён забіваў гэтых лордаў-вампіраў праз шмат тысяч год, там невядома колькі сотен год прайшло, а пасля таго, як яго кінулі ў бездань, ён проста Разіэль не можа памерці, ён вяртаецца да жыцця. Вось. І ён паспрабаваў, ён пазабіваў іх у далёкай будучыні, калі сусвет быў амаль знішчаны. Справа ў тым, што не вельмі зразумела, як Турэль настолькі змяніўся, калі мы зараз, па ідэі, павінны быць да часа, калі з'явілася ўвогуле імперыя вампіраў, заснаваная Каінам. Таму што калі ёсць імперыя вампіраў, гэта значыць, што Каін зараз, ёсць яшчэ другая версія Каіна. Не толькі вось ён бягучы, а той Каін, які якраз такі захоплівае альбо ўжо захапіў гэты сусвет. І тут мы атрымліваем яшчэ адзін цікавы парадокс. У нас до конца голосования апошнія секунды застаюцца. Таму калі у вас есть жаданне прасунуць гульню наперад на першае месца, то у вас застаецца не толькі шмат часу. Вось. Атрымліваецца, мы зараз будзем змагацца са сваім братам, якога мы амаль усіх братоў перамаглі ў першым Соул-Ріверы, але другі Соул-Рівер гэту тэму не развіваў. Там засталося буквально 2 браты тады. Адзін з іх не ўдакладняўся. У нас ёсць гульня, у нас ёсць пераможца. З 51 тысячай. Магчыма, гэта самая вялікая колькасць за ўвесь час, я зараз магу памыляцца. Перамагае Рим Total War. Мы будзем пагуляць у яго заўтра, я яго падрыхтую. Вось, гэта глобальная стратэгія. Не памятаю, якая студыя. Creative Assembly, па-мойму, робіць увогуле серыі Total War. Я магу зараз пераблытаць студыю. Гэта глобальная стратэгія, якая сумяшчае ў сябе як элементы цывілізацыі, то бок будаўніцтва гарадоў, развіццё арміі, гэта ўсё. Дык яшчэ і рэал-тайм стратэгію, калі мы пераходзім у рэжым бойкі паміж арміямі. Гэта вельмі круты канцэпт. Яны працягваюць у гэтым стылі рабіць шмат гулін, ужо шмат розных Total War'аў павыходзіла, і звычайна яны даволі падрабязна разбіраюць нейкі пэўны перыяд рэальнай гісторыі. Але ёсць у іх серыя невялічкая, зараз закрану, ёсць Warhammer. Ёсць серыя Warhammer'аў, іх 3 Total War'a Warhammer'a выйшла, і яны як бы развіваюць ту ж самую ідэю ў сусвеце Warhammer'a ўжо фантазійнага. Так, Creative Assembly. Дзякуй вяліка, так. Можна братаславянамі захапіць Рым. Там, па-мойму, у гэты перыяд, які браць арыгінальны ў Рим Total War, там, па-мойму, гунны на тэрыторыі братаславян, там амаль няма гарадоў, але тэхнічна магчыма, калі за гунаў гуляць. Там можна потым, там не тое, каб канкрэтна гэтая частка мапы ўвогуле разглядаецца, бо асноўнае там Средиземное мора. Скажем так, Карфаген, Егіпет, вось такія гульцы. Але рэальна, што прыкалдэсна, калі прайсці Рим Total War, на жаль, мы хутчэй за ўсё будзем гуляць за адзін з дамоў Рыма, з 3 дамоў, не памятаю, як яны там называюцца. Але калі прайсці адзін раз гульню, то перамагчы за Рым, то можна потым абраць любую фракцыю на мапе. Это вельмі круто. Ацила? Не, там яшчэ рана, там яшчэ момант зараджэння Рыма. Там да Ацілы ёсць спецыяльнае дапаўненне да Рим Total War, якое расказвае канкрэтна пра Ацілу, то бок, позні Рым. Вось, там лепей у яго гуляць, чым імітаваць Ацілу з тымі гунамі, якія там ёсць. Бо гэта рэальна самае зараджэнне імперыі. Мы будзем пачынаць літаральна Рым і пару гарадоў навокал. Яны там, яны як бы ёсць там далёка. Я не памятаю, яны не гунамі нават называюцца. Я магу зараз, я выбачаюся, гэта можа быць не зусім дакладна. Вось. Такая вось справа. Так што, там даволі падрабязна. Зараз мы выйдзем. Вітаю Эріка, вітаю рэйдераў. Добры вам вечар. Зараз мы вернемся. Я не думаю, што варта зараз вам распавядаць усю гісторыю, якую мы зараз будзем біцца з босам, і гэта літаральна брат нашага галоўнага героя. Не літаральна, фігуральна, ён брат-вампір яго. Глядзіце, вось мы, а вось там наш брацельнік. Ау, ладно. У мяне ёсць нешта карыснае, каб з ім змагацца? А ты что такое?
Їх можна зламати, може бути? Не цікаво. Ми ніяких пошкоджень йому увогулі не наносимо. Може його... Знову ж, він хоче ще бос-пазл, нам треба його ніяк зловити. Бо, блін, гульня, ти настільки поздно внутрі себе вернула гэтую механіку. Бо перша частка Soul River була вельмі поўная вось гэтых крутых босаў. Там літаральна гульня аб гэтым. Якія з'яўляліся, па сутнасці, босамі-пазламі. Вельмі падобнае, так. Візуальнае падабенства просто не пераблытаць. Так, трэба прыдумаць, што з німі зрабіць-то. Я могу залезть, добра. Только недалеко. Я не разумею. Пакуль я не разгадал гэтага босса, ён складаны. Ау. Можа, мне патрэбна асабісты элемент Soul River? Зямля, напрыклад. Зямля, удар? Не. Калону можна зламаць, ды не... Можна і нельга адначасова. Я паспрабаваў. Бачыш, няма тэлекінеза навокал яго. Нельга ўзаемадзейнічаць. Плюс адзін з барабанаў гэтых, ён гарыць у пэўны момант, калі ён атаку пэўную праводзіць. Я думаю, што неяк з гэтым звязана. Для таго, што трэба яго тварам або шпалеры. Калі босс чаржыцца, гэта 99% тактыкі. Магчыма. Зараз я толькі жадаю паспрабаваць з гэтым. Во, бачыце адзін? О! Бачылі? Не-не-не, яго глушыць патрэбна было. І зараз мы яго прабіваем. Усё, тактыка ёсць. Чакаем проста яго атакі. Б'ем у той жа гонг, які ён разлаваў, я не ведаю, як гэта павінна працаваць. Рэзаніруе за якім. І вось яго і атакаваць. Где там? Где там? Я не бачу. А, не поспел. А яких прусаков? Ён же не прусак, ён же як кажан, нейкім мадыфікаваны. Ведаеце, што чым праблема? Ну, я ўжо гаварыў гэта. Канкрэтна тое, што мы яго так нечакана сустрэлі, літаральна я думаў, што яму бы месца... Пра яго просто забыліся, я думаў. Просто не паспелі зрабіць у першым... Не паспеў зноў. Што яго просто не паспелі зрабіць у першым Soul River, бюджэту не хапіла. І просто забыліся на яго, але ён вось выплывае. Яго праблема толькі ў тым, што таймлайн ён трошкі ламае. Ну, мы ўжо і так зламалі таймлайн, гэта нармальна, гэта сюжэт гульні. Вось, але чаму ён тут і зараз? Цікава, якое тлумачэнне. Можа, ёсць нейкае, калі пашукаць дзесьці ў інтэрнэце, можа, ёсць тлумачэнне, як турэль трапіў сюды зараз. Бо не павінен уже быў. Ау. Давай, актывуй. Не збіраецца ўвогуле нічога актываваць там. О, знайшоў. Сюды. Ну, мы так даволі доўга яго кружаць будзем. Можа, яшчэ нешта можна зрабіць? А, ён яшчэ і паляпшаецца. Ну, у сэнсе, як босс. Уже 2 шара гэтых запускаем. Турель, ходь сюда. Давай, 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 давай. Я тут. Табе ж падабаецца, давай, пакрычы яшчэ.
Ай. Я сумніваюся, што ён будзе апошнім босам. Шчыра сумняваюся. Таму што я думаю, што ну, гульня ведае досвед першага і другого Soul River, в прынцыпе, гульня можа раптоўна і скончыцца на гэтым жа босе. Але нешта мне сумнева. Усё ідзе да бойкі паміж Рызелем і Кайнам. Літаральна адчуванне, што для гэтага частку гэтую рабілі. А чаму ён перастаў крычаць? Можа, павінен яго пабіць трошки, як бы. Нешта такое. Будешь кричать, не? И он не собирается кричать, вы поглядите на его. Я не разумею, что я не так роблю. И он брыкается еще. Не пропустить, не пропустить, не пропустить. Есть, поспели. Усяго там 6 ударов може атрымліваецца рабіць. Пакуль ён злуецца. Ну. Не пропустить. Трималося. Есть. Калі пашчасціць, то з наступным мы яго і заб'ем. Усе ударыць? Гульня не занадта? Yes, now. Go, speed your endeavor. Face him and kill him. Destroy the binding at last. We shall all be Што гэта? Я думаў, што з намі размаўляе гэтая пачвара. Вось скрозь гэтых зелёнавокіх. Я думаў, што з намі размаўляе тая пачвара, з якой мы ўвесь час змагаліся. Ну, наша тэнтаклівая. Стары бог. Але па выглядзе не. Што за халера? Хто гэта тады? Я тады... Сюжэт. Ты, блін, мне больш пытанняў яшчэ ствараеш. Вікі кажа, што ён узгадваўся ў першым Бладоман як Хашагік. Гэта магчыма, толькі у першы Бладоман адбыўся 4 таймлайна назад. Мы ўжо 3 таймлайна зламаць за гэты час паспелі. Ага, палепшыліся сілы тэракінетычныя. І вось зараз мы можам выбрацца адсюда. То бок ніякай праблемы, што ён як Хашагік узгадваўся, просто што... Ну, гэта не зусім актуальная падзея. То бок нават тое, што я ведаю пра трэці таймлайн і другі таймлайн, гэта не дапамагае, таму што мы ў 4-м ужо. Яшчэ адзін голас у галаве. Да вось голас у галаве нашых ворагаў атрымліваецца. Come to me, my undead son. Make haste to the pillars. The stage is set for the grand finale. You will have your vengeance. Зараз я прыпыню. Вось гэты чэл, нягледзячы на тое, што мы па тыпу не ведаем, хто ён такі, але ён адзін у адзін выглядае як ахоўнік слупа смерці. Вось гэтыя, ну, ахоўнікі слупоў, як Мёбіус. Мёбіус падняў паўстанне супраць вампіраў, так? І на адным з партрэтаў паказвалі яшчэ, ён не адзін яго падымаў, і гэта ўзгадвалася. Яшчэ з аднім ахоўнікам ён гэта падняў. З ахоўнікам смерці, слупа смерці. І вось ён выглядае вельмі падобна на яго. Я магу зараз памыляцца, але мне падаецца, гэта ён. Так. То бок ён знік і ператварыўся ў боства яшчэ тады. Цікава, добра. Ну, зноў жа, Бладоман першы не гуляў. So, you have come out into the open at last.
The binding must be fragile indeed. But you will find you are too late. What am I too late for this time? No, not now. You are too late for the victory you sought. I have beaten you after all. You have mistaken my identity. Have I? You forget who schooled me in the ancient prophecies. This vessel speaks truly. You are indeed overdue, but it no longer matters in the least. With or without you, we will prevail. So, I finally meet the unspoken. And here it is, nestled in the heart of the circle itself. Ironic. Poetic justice. To topple the foundations of the pillars from within. We shall have our revenge in full measure and for all time. This one has little strength left. One must not break him. Your kind does not like to lose. I seek the heart of darkness. Ah, now you think of that. But as I told you, you are too late. The heart has served its function. I have used it to set prophecy in motion. I created the champion foretold by my masters, who is destined to be your destroyer. The Scion of Balance will save Nosgoth. The Pillars will return to vampire guardianship as intended, and your race will be cast down forever. Cain. You use the heart of darkness to create Cain. How else? I refused at first to believe the ancient myths. I thought the vampires were simply a plague upon mankind, a pestilence we had to control. But they were right, and we were wrong to overthrow them, Mobius and I. We didn't understand what it was the Pillars were holding back. I have made my atonement. I will continue to make it to the end, which will be soon now. But I know Cain will set it right. He will restore balance. And none too soon. My enemy is growing stronger. Where is the heart of darkness now? Did you destroy it? You still don't understand, do you? You cannot make use of it as long as Cain guards it with his life. Cain has it. It is in Cain. Check and mate. This deed will redeem first me and then all Nosgoth. It must. This one grows weak, but we will soon have a stronger vessel. The long-awaited hour approaches. Our release is at hand. I must finish it now. Я охреневаю зараз. Зараз на Кайна нас переключають. Той же самий собор. Я не ведаю, да, альбо пасля того, як сюди Розіель трапив. Я так розумію, пасля, по вигляді. А де Хук? Cain. А, ось він. Why is this no surprise? Because our destinies Давайте, блін, яны не спыняюць нават кат-сцэны. Я вельмі жадаю адайсці на хвіліначку, бо уже не магу трымацца. Я зараз вярнуся да вас і ўсё распавяду, добра? Ну, сам яшчэ асэнсую гэты іх дыялог дагэтуль з якім чарадзеем. Ён жа не чарадзей, ён проста ахоўнік слупа смерці. Зараз мы да яго вернемся. Зараз буду.
Чат, вы що тут робите? Я дійшов літерально на хвилину. Ви що робите? Спиняйте бунт. Ви що робите? Так, давайте криху. Хедхампер отправляет 10 тысяч на дайсы богеме. Так, дайте-ка. Я сподіваюся, гук іде. Ось. Добренько. Бо я не чув 10 тысяч гэта. Богема може зараз використати гэтыя дайсы по свайму жаданню на любую гульню. На жаль, я не могу іх перасунуць літаральна зараз, бо гэтая гульня не дазваляе мне табацца. Яна адразу упадзе, яна адразу памрэ. Як толькі я гэта паспрабую зрабіць, таму на жаль. Давайте крышачку, мы ж зараз набліжаемся да бойкі, хутчэй за ўсё, Каіна і Разіэля. Я павінен вам патлумачыць, у чым канфлікт, так? У чым канфлікт зараз? Я глобальна зараз спецыяльна для тых, хто можа прапусціў, не глядзеў папярэднія часткі, бо гэта 5-я гульня ў серыі, так? Мы гулялі ўсяго ў 3, але агулам так прыкладна мы канфлікт разумеем. Ну, тым больш, што ён сфармаваўся літаральна пад канец зараз. Разіэль быў калісьці пад кіраўніцтвам Каіна, то бок злева, вось бачыце, там наш прыгожанькі, за якога мы зараз гулялі, ён сустракаецца зараз з тым, хто яго зарабіў вампірам, то бок ён яго падначалены быў, генералам яго арміі нават. Але гэта было 2 таймлайны назад. Зараз усё пераблыталася. Гісторыя ў гэтым сусвеце, ну і час у гэтым сусвеце працуе наступным чынам, што калі ствараецца парадокс, змяняецца сам час, падзеі перабудоўваюцца. А таймлайн застаецца той жа самы. І большасць персанажаў нават думае, што яны заўсёды жылі ў гэтым таймлайне. Яны ўпэўнены, што яны жывуць у гэтым таймлайне. Чаму гэта важна для нашага канфлікта? Таму што ўжо для нас, як для гульца, не вельмі зразумела, як сябе адчувае Разіэль і аб чым думае Каін. Вось гэта самае складанае. Сцэну перапынку я пакуль пераключаць не буду, бо пакуль усё роўна тлумачыў. Вось, няхай можна буде далей у чаце побачыць. Вось, я зараз буду раскажу, і мы вернемся, я її переключу назад. Вось. Якая штука? Каін прыйшоў у гэты сабор зараз, у пэўны час, таму, што ён спрабуе спыніць Разіэля. Разіэль, ну, ён думае, што Разіэль збіраецца здабыць сэрца цемры і жадае ажывіць старажытнага вампіра Януса Одрина. Гэта спрабуе спыніць Каін зараз. Былы галоўны Разіэля, скажем так. Разіэль, пасля таго, яго Каін жа і... Ну, Разіэль памёр ад рук Каіна ў пэўны момант увогуле. Ён стаў, вось, як ён зараз выглядае, такім разваліваючымся хлопчыкам, ён стаў канкрэтна пасля таго, як Каін кінуў яго ў бездань. Таму, ў прынцыпе, Разіэлю няма за што любіць Каіна. Але ён не той, каб успрымае Каіна зараз як свайго ворага, ён яму ўжо адпомсціў як мог. Вось, гэта час падзеі першага і другога Сол-Рывера ўвогуле. У пэўны момант Разіэль просто шукае адказы. І адзіная істота зараз меркавання з боку Разіэля у гэтым канфлікце, бо ў іх зараз непаразуменне будзе. Зараз увесь канфлікт за непаразуменне і немагчымасці нармальна размаўляць паміж сабой. Вось. Разіэль лічыць, што адзіная істота ў гэтым сусвеце, якая можа яму распавесці, да якой ён можа дацягнуцца, і можа расказаць яму, хто ён такі, у чым сэнс, што адбываецца, гэта Янус Одрин. І Разіэль жадае здабыць гэтае сэрца цемры. І ў гэтым як бы ніяк не звязана з Каінам. Але вось апошні дыялог, які толькі што быў, ён даведаўся, што ахоўнік там слупоў на згота, зараз складана лоравыя херовіны накідваюцца, але сэнс такі. Персанаж яму сказаў: слухай, я зрабіў Каіна увогуле калісьці там. Каін створаны і дзякуючы гэтаму сэрцу цемры, то бок сэрцу Януса Одрина. Атрымліваецца, што зараз Разіэлю, калі ён жадае фізічна здабыць гэтае сэрца, яму патрэбна дастаць яго знутры Каіна і такім чынам забіць Каіна. На кіберпанку ўсё ідзе. Добра, так і пойдзе. Адзінае, што зноў жа, я не буду зараз табацца з гульні, бо гэта заб'е мне гульню, на жаль. Ось, добра, зараз я пераключаю сцэну. Падаюся зараз, пераключалася назад, усё цудоўна. Паехалі далей. Зараз будзе размова паміж Разіэлем, таму што ім складана было сустрэцца раней і празмаўляць ўсіх падзей. Калі б яны празмаўлялі раней, то, магчыма, нічога зараз канфлікта не было. Але была адна праблема ў іх размове. Іх раздзяляла 500 гадоў у часе.
Зараз Каін, хутчэй за ўсё, занадта позна, і Разіэль сабе ўжо напрыдумваў чагосьці. Вось зараз яго і паслухаем меркаванне. Here like two rivers that have met and can never be distinct again. At your every fatal turn, you'll find me. And the free will you said was mine. What has become of that? You still have it. And that has everything to do with my presence here now. It was your machinations that set my destiny in motion. The coin you tossed has struck the earth. Now you must abide by its outcome. The coin is still turning, Raziel. To reach the resolution we both can live with, that will best serve our futures, Janos Audron must not be raised. Because you do not wish it. Is my free will to be exercised only when it accords with your whim? There is much more at stake in this than you know. Yes, and it is Janos who has the answers I desire. You must trust me, Raziel. Our intentions for Nosgoth, for our futures, are not so diverse. I must trust you. Or I've not come here to threaten you, Raziel. you say that while you hold in your hand the instrument of my doom? I saved you from the Reaver once. I have no intention of imprisoning you within the blade. At least not until the moment it serves your plans to do so. You are not the only one at risk. I may carry the instrument of your destruction, but I too have taken a chance in coming here. Or haven't you realized? You bear the only weapon that can kill me. Then you know what I am, and who you are. I believe I do. And still you think you can move me about like your pawn? Think again, Cain. Take heed, Raziel. Why? If we are who we are, then are we not destined to fight to the death to decide the fate of Nosgoth? Don't be a fool! I will not fight you! And that will be the prophesied hero's battle? I win because you will not fight me? The mighty Cain, scion of balance, would-be savior of Nosgoth, surrenders before the final battle even begins! Very well. If this will make you see reason... Яны літаральна не могуць. А ё-моё, я гуляю не з Разіэля, а за Каіна гуляю тут. Окей. Ну, карацей, абсурдная сітуацыя зноў жа, яны не змаглі дамовіцца. Разіэль не змог патлумачыць, у чым яго праблема, а Каін не можа спыніцца і не размаўляць як прыдурак. Вось. Літаральна праблема толькі ў гэтым. Яны проста не ўмеюць нармальна адзін з адным паразмаўляць. Ну, яны адзін аднаго ненавідзяць. Ну як, Разіэль не вельмі любіць Каіна, і Разіэль увогуле такі хлопец просты. Вось. А Каін у той жа момант не можа проста размаўляць як нармальная жывая істота. Адыдзі, адчапіся. Я не збіраюсь з табой змагацца, Разіэль. У нас усе гісторыі, у нас 5 частак прайшло. Ты супакойся. Супакойся. Это 5... Каб вы разумелі, зараз адбываецца як гэта як бы гэта так патлумачыць. Карацей, самая галоўная бойка гэтага сусвета. Вось зараз яна адбываецца. Гэта бойка, якая вырашае лёс гэтага сусвета, бо ў залежнасці ад таго, нават тыя, хто кіруюць часам, ну там могуць кіраваць ім, яны нават не ведаюць выхады з гэтай бойкі. Хто пераможа, якая як бы гэта не адбылося, у прароцтва ў шматлікіх там раз ёсць вось гэтая бойка паміж двума суперістотамі, скажем так, іх лідарамі. Гістарычны момант у гісторыі. Так, вось, бачыце, адбываецца зараз на вашых вачах. Разіэль ніяк дацягнуцца не можа. Вось. Я просто не вельмі бачу сэнса змагацца з Разіэлем. Усё яшчэ, ну, у мяне як у гульца матывацыі няма. Каін просто не ўмее нармальна размаўляць. Поехали. Давайте яшчэ Soul River пераключым у іншы рэжым можа. А ё-моё. Я таксама так умею. У мяне будзе працаваць? Працуе, вы глядзіце. У мяне телекінез на яго працуе. Ау.
Нагадываю, Разіэля фізічна як бы ніхто не можа забіць, таму што ён просто так працуе. Разіэль увогуле такі важны персонаж, якраз такі за свае здольнасці не паміраць. Але адзінае, што можа яго спыніць, это вось гэты Soul River, які ёсць у руках у Кайна, яго меч. Таму што гэты меч з'яўляецца спецыяльнай вязніцай для Разіэля. Вязніца, якая можа схаваць яго душу ў гэты меч. Ау. Now, you will listen to me. The heart of darkness must remain undiscovered. Great harm will come of its use. You don't know where it is, do you? No, You never looked for it. it doesn't matter, Raziel. Listen to me. You must understand that every creature is bound to one predestined path. Літаральна, Кайн не ведае, дзе гэтае сэрца знаходзіцца. Ён не ведае, дзе знаходзіцца сэрца Янаса Одрана, і ён упэўнены, што яно знаходзіцца ўсё ў гэтым саборы. Але насамрэч яно знаходзіцца ўнутры яго. Іранічна. Адчуваю, што пасля таго, як скончыш біцца Кайнам, будзе наступная фаза, дзе будзе біцца за Разіэлем. Магчыма. Мы так сябе уявляюць чацверцікласнікі, калі пасля школы стрэлкі загадваюць. А ну і так. We are all shackled. To the wheel of fate. Believe me, I know that even better than you do. All but one. Because of your remaking, you are the one unbound creature. The one among us all that truly has free will. You have a choice, Raziel. Which I'm sure I must make at your direction. Your pawn has reached the end of the board, Kane, and now my powers may even surpass yours. How ironic if the creature that you made should prove your own undoing. Now, we finish this, once and for all. Літаральна, так. А зараз мы за Разіэля. Давайте выберем Soul River падыходзячы які-небудзь. Soul River святла, здаецца, аптымальны варыянт. Пачала нават тэма Soul River выбіраць. Ау. Як же 5 хвілін скакаць навокал. На жаль, Разіэль не так смешна скача навокал. У яго кульбіты розныя і перакаты. Ау. Ау. Гэта насамрэч адна з невялікіх боек у гэтай частцы, якая хоць трошкі складаненькая. На Dreamfall The Longest Journey отправіцца 100, дзякую вялікі. Дарэчы, я адзінае, што прадзяўбаў, гэта ў канцы галасавання я на Rim Total War трейдер вам не паказаў, але я перешырыў у нас это не толькі часу ёсць уже на яго. Raziel. Faith Victus. I didn't. Woe to the conquered! I have found the heart of darkness, and you go to oblivion!
was gone. The madness of this place had somehow fueled my rage, and as it subsided, I felt no elation, no sense of victory. Only a calm certainty that we had once again walked blindly into our enemy's trap. I couldn't be sure whether Cain had truly intended to destroy me, and now it appeared I would never know. Блін, реакція Розіеля. Ён такі бярэ, ну, нападае на Каіна, так? Каін такі, о, блін, я Розіель пачаў уцягвацца ўнутр Соул-Рывера, унутр мяча, і амаль знік поўнасцю. За гэтага Каін напужаўся і спыніўся, ён спрабаваў, ну, нешта зрабіць, ён спрабаваў спыніцца, ён такі, блін, Розіель, выбач. І зараз рэакцыя Розіэля такі, я нейкім чынам месца гэта, я разумею, што ён трапіў пад кантроль вось гэтай зелёнавокага, я не разумею ўсё яшчэ, я думаў, дагэтуль гэта адна істота, а насамрэч не, паходу, я не ўпэўнены. Ён трапляе пад кантроль іншы, і ён упэўнены, што гэта ён рабіў, то бок гэта не ён падпаў пад чысці кантроль. Справа ў тым, што потым словы такія, Розіэль такі, блін, я выкінуў у выніку нейкую бездань выкінуў Каіна. Я не ўпэўнены, куды ён трапіў. Мне ўсё яшчэ невядома, жадаў ли Каін мяне сапраўды забіць, ці не. Мне падаецца, мы ніколі да гэтага не даведаемся. Каін літаральна напужаўся ў момант, калі Розіэль пачаў знікаць. Розіэль такі, ну, халера яго ведаю, невядома. У гэты момант Розіэль, ну, на працягу ўсей гісторыі Розіэль быў для мяне абсалютна, ну, такі, ну, чэл, які проста трапіў у неўдалую сітуацыю, так? Зараз ён трошкі як мудак выглядае, такі тупаваты мудак, такі ж дурань, як і Каін у выніку. Яны адзін аднаго вартыя. Падаецца, Розіэль таксама лох, ну, такія, я ж гавару, гэта кананічна, што вампіры тупыя, ну, павінна быць так, та яно ўсё тлумачыць тады. Ніякіх пытанняў потым да сюжэта не можа быць. Так, мы накіруемся у маёнтак Варадора. А навошта нам сэрца ў нас ёсць? У маёнтку Варадора ёсць Янас Одрын, якога мы можам ажывіць. Цудоўна. Гісторыя ідзе далей. Я думаў, што, можа быць, яно на гэтым і скончыцца. I hoped that they had not yet found the entrance to the crypt or discovered the body of Janos. Of Vorador, there was no sign. Raziel, the conquering hero. I understand we ought to offer congratulations. Cain, at last, is dead. I suppose you expect similar congratulations on the death of Vorador. Or has he eluded you? We have him, but not without a considerable price in blood. That will have pleased him. Let it sustain him until his head is off, and every vampire in Nosgoth at last is dead. And will that knowledge sustain you? You too are going to your death. For a true servant of the one God, death is never bitter. I will go, again at peace with the knowledge that I have played my small part in our master's plans. Cain is at last destroyed, and you have carried out the deed. Which hero do you think you are now? The vampire savior, or the other one? Have you realized yet that it didn't matter to us which one either of you thought you were, so long as the result was the same in the end? And now, Cain is dead. Really, I cannot thank you enough. So, this has all been arranged every step of the way. And Cain thought I truly had free will. Oh, but you do. And there's the greatest triumph of all. To have compelled the one player who could choose into doing exactly what we required. Well done, faithful servant. And now, I have an execution to see to.
Іранічная сітуацыя, так, пра што гаварыў зараз Мёбіус. Мёбіус гэта чараўнік часу, і зараз які там зверху стаяў. Ён увогуле чэл, які, ну такі, скажем так, ён майстер-майнд гісторыі, ён застаўляў Кайна рабіць шмат рэчаў, ён шмат, дзякуючы Мёбіусу, шмат таймлайнаў з'явілася, таму што ён можа, гэта ён шмат дзе дапамог у тым, каб знішчаць, ну, скажем так, ствараць парадоксы, ён дапамагаў Кайну, але ўвесь гэты план быў у тым, каб знішчыць Кайна. Ну, літаральна, ідэя-то галоўная была ў гэтым. Кайн супраціўся Мёбіусу як мог. І справа ў тым, што адзіны, хто ў выніку мог перамагчы ў выніку Кайна, гэта мы, ну, як Разіэль. Вось. У Разіэля з-за таго, што ён створаны парадоксамі, ну, яго існаванне само парадокс, само па сабе, ён быў здольны змяніць гісторыю, быў здольны, меў свабоду волі сваёй, мог змяніць гісторыю на згода, але атрымалася так, што у выніку ён усё роўна зрабіў тое, што было патрэбна Мёбіусу, ён забіў Кайна. Вось, толькі вось Мёбіус не зусім ведае, што у нас трошкі іншая матывацыя яшчэ ёсць. Вось. Я веду, што гэта пастка, і я трапіў яе з прынцыпу. Ну, прыкладна. Так, давайте-ка мы... Нам трэба трапіць у гэты... У пакой? А гэта куды вядзе? Дзіўна. Нам зараз патрэбна трапіць на тэрыторыю задні дворык. Там ёсць такія? Ёсць пытанне, як да яго трапіць, калі ўсё, у прынцыпе, зачынена. Тут-то не складана было, просто ўзяць ды прабегчыся, толькі вось тут камяні ляжаць. Праз верх не атрымаецца. Тут у нас ні халеры няма. Які варыянты у нас ёсць? Глобальна. Статуя там вверх. Можа нешта яшчэ зламаць можна. Мне цікава, вось зараз у пэўны момант, самы загадкавы момант гэта вось гэтыя зялёныя вочы. Што гэта за пачвара такая? Я думаў, што гэта вось гэты бог, ну, тандаклівая пачвара. Але не яна. О, я бачу, вось сцяна, можна прабіць яе. Зараз знойдзем праход да Варадора. Варадора, калі што, забілі. Ну, як мінімум, Мёбіус так сказаў. Мы дакладна не ведаем. Што мне яшчэ трэба зламаць? Ды вось падабаецца, Разіэль не можа спыніцца. Давайте возьмем яшчэ нейкі, можа. Вогненны давайте возьмем. Soul River. Ау. А дзверы на вуліцах гэта тыя, з якіх мы прыйшлі. І нам-то патрэбна трошкі ў іншы бок гэтага будынка. Я думаю, мы уже агледзелі гэты маёнтак, але не, насамрэч, у маёнтку яшчэ ёсць што. Мне вельмі хочацца паглядзець, можа быць, проста тое, што мы зараз падымем Янаса Одрына і даведаемся, чаму нельга было яго падымаць. Гэта вельмі можа быць важным, але... Зноў жа, халера яго, колькі мне патрэбна прайсці, каб тут трапіць. Да и холера. Давай. Оп. Набили максимальные. Soul River пошли атаки огнем. Нарешті. Оп. І мінус этот хлопець. Проблемы, які нарабіў гвалту, можна вырашыць шляхам большого гвалту ад стата Разіэля. Літаральна, спачатку, ну ён быў просто дух помсты. Усё. Это яго была уся матывацыя, увесь персонаж быў просто ў помсце. І ў прынцыпе, чаму бы і не. Вельмі добра гэта атрымлівалася. Толькі вось потым пайшло нешта не так. Так, каб трапіць, да, нам усе скароты да гэтага Януса нам толькі што знішчылі. Гэта быў самы блізкі шлях. Што яшчэ магу зрабіць? Ну, будзем чакаць, калі прыйдзе магільшчык.
Увогуле мне бы скончыць ужо зараз. Бо ў мяне планы сёння паехалі вельмі моцна з-за гэтага самага, з-за таго, што на працы затрымаўся. Я вельмі гэта не разлічваў, гэта вельмі нечакана, а ў мяне былі планы яшчэ якраз пасля стрыма. І стрым атрымліваецца кароткі так сам па сабе. Ну, як кароткі, 2 гадзіны амаль. Вот. Таму я зараз у канфліктнай сітуацыі зараз мне бы пайсці ўжо, можа ўжо нават раней, можа зараз занадта ўжо позна скончыў. Вось. Але ў той жа момант, блин, цікава. Когда будзе, што калі гэта будзе самы канец гульні? Насычаны падзеямі. О, лепей ён быў бы не насычаны падзеямі. Мне нахрен такія падзеі. Таму што затрымка атрымалася, я ўжо рыхтаваў стрым, я ўжо ўсё амаль скончыў. І потым раптоўна такое, ну, глядзі, там, карцей, праблема. Усё гарыць, усё ў полымі. Праблемы Разіэля павінны пачакаць. Я такі, окей. Одно добра. У нас літаральна прамы шлях. Зараз гэтых хлопцаў праігнаруем. Просто прыбяжым. Нахрен іх. Так, я нешта не зразумеў, што ў іх там зламалася. Так, вось гэтая дзвер зламалася. Мы просто ўжо тут былі ў гэтым пакоі. Такія мне варыянты ёсць. Галоўная заля зламаная. І вось тут я зразумеў. Я магу просто праігнараваць іх усіх і просто наверх залезці. Ага. А з гэтым мне што рабіць? Цана ёсць. Я магу просто праігнараваць усіх, літаральна просто ўсіх праігнараваць і наверх залезці, а? Просто змагацца з імі гэта яшчэ расцягваць час. Ну, ўжо ў гэтай гульні няма такога, што яны там мне досвед даюць. Не, тут ёсць досвед, але ён не вельмі значны. Ёсць тут жаночыя персанажы. Адна душа у гэтым самым. Як жа яе? Не Анна, нешта. Не памятаю, як яна. Карцей, душа былой ахоўніцы баланса. І можа быць яшчэ нейкія ахоўнікі з слоупоў. Вось яны могуць быць. Вампіры, усіх якіх мы бачылі, усе вампіры мужчыны пакуль. Ну, аб тых, якіх мы ведаем. Так, вось гэтыя дзверы. Можа быць, круз іх можна прайсці. Разель, ты не ждаеш націснуць? О, Арыэль, вось, так, Арыэль. З Арыэль яе ўвогуле няма нічога зрабіць, магчымасці ўвогуле. Яна просто мёртвая. Вось. З Арыэль просто размаўляем. І ўсё. Ёсць вось літаральна адзін жаночы персонаж, з ім мы размаўляем. Яна мёртвая. Дем зараз. Это про Разелевскую. Сексизм. Гэта 2003 год. Мне падаецца, яна яшчэ не... Гульнявая індустрыя тады яшчэ бы не была падрыхтавана. Так. Адсюль мы можем... Выпусти. Разель, хопит шапляться за стулья. О, там есть. Зараз. Заберем. Кришталик. Так, а выход был, по идее. По идее. Там на версия нельга пройти, так? Сверху разбурано. Нет, сверху это я пришел. Так, добра, альтэрнатывы. Як нам выбрацца адсюль? Нельга глядзець. Вось камеру пераключылі. Там нічога.
А, вось, это ж дзверы, літаральна. Мы просто хутчэй за ўсё пройдзем праз катакомбы да гэтага дворыка. Да дворыка ісці, калі што, яны спецыяльна нам расцягваюць геймплей. Дворыка там ісці было. Ну, яшчэ пазмагацца з арміяй Мёбіуса. Вось гэта важна, можа быць. А ё-моё. Так, давайте-ка возьмем супраць іх огненного. Вось зноў жа, бачыце, вось гэта зелёнае, яны пад кантролем. Але, блин, хто ж іх кантралюе тады? Я быў упэўнены, што гэта наш пачварны з-пад зямлі. Тентаклівы. Але зараз ужо я зусім тады не разумею. Можа быць, ён з гэтыя, як яны, ворагі вампіраў размаўляюць скрозь іх. Таму што яны спрабуюць выбрацца са свайго вымярэння іншага. Мо кола лёсу, гэта якраз такі гэты бог тентаклівы. Кола лёсу ёсць гэты, ну, як бы гэты бог, скажем так, за гэтых пачвар, якіх там выгналі з гэтага сусвета. Іх выгналі за тое, што яны не пакланяліся колу лёсу. Вось, і богу гэтаму. Ну, бог тентаклівы, карацей. Атрымліваецца, што калі яны звязаны з колам лёсу, то гэта ўсё яшчэ можна сказаць, што гэта пачвара. Грэнпіс можа кантралюе. Ну, цікава, як бы выглядаў тут Грэнпіс. Тут са свету так кабзда. У нас же Dark Fantasy. Усё такое. Блин, мне гэта праз адзін дворык мяне прапусціць зараз. Я просто пролячу туды на іншы бок. Что, сур'ёзна? Я не могу туды заскочыць, так? Блин, а як мне туды абыходзіць? А, усё, здагадаўся. Тут же обваленая ёсць. Во. Просто дзверы нават у маём так адчыненыя ўжо. О, прыгажусь такая. Вось оно наше рашэнне праблемы. Альбо не, альбо гэта не тое, што я думаў. Так, карточка просто. Так, калі мы... То гэта вось абвалілася, мы ўжо з таго боку прыходзілі. Так. Тут у выніку нічога не павінна быць. Можа я праз верх, там праз балкон гэта пралезу неяк. Бо мне патрэбна праз вакно там пралезці. Можа мне сусед памёрлых патрэбны зараз. Ну, я не ведаю. Давайте в сусед памёрлых пойдем. Сусед памёрлых. Оп. Так, у нас тут скрыўленыя гэтыя слупы. А ё-моё, яшчэ пачвары. Усё горш і горш становіцца. Так, вось мы тут. Па ідэі, я думаў, што нам патрэбна вось туды. Вось тое в акно. Мы там ужо праходзілі, так што тэарэтычна мы можам там пралезці. Пытанне толькі, як мне забрацца тады? Я магу проста праляцець. Вось так. Не чапляецца. Разель просто не жадае чапляцца. Не, гэта спецыяльна зроблена, мне патрэбна нешта іншае. У чым тады падвох? Паверху можна тэарэтычна паспрабаваць паскакаць, але ж там незручна, каб зда. І назад я не вярнуся лёгка. Калі ўвогуле я змагу вярнуцца. Хлопча, пасунься, калі ласка, статуя. Пасунься, мне патрэбна наверх. Пусціце наверх мяне.
Не? Добра. Блин. Ладно, давайте заб'ем ворогаў тут. Можа быць, гэта нешта зменіць. Я зараз переключуся. Давайте, няхай будзе маланка. А, у нас маланкі ж няма. Вода давайте будем. Оп, пачалі замороживать. Вельмі эффективно. Просто працягваем іх біць і ўсё, і яны нічога нам не зробяць. Адчуваю, што Каін не быў той легендарнай істотай, з якой мусіў змагацца Разіэль. Можа быць, Каін просто не памёр. Ну, альбо мы реально прадзяўбалі таймлайн гэты і патрэбна новы перазапускаць. Зноў жа, о, глядзіце, нашоў, што з чым патрэбна было ўзаемадзейнічаць. Просто ёсць верагоднасць, як сказаў Каін, што яны ўсё яшчэ не ў правільным, скажем так, месцы часе. То бок патрэбна яшчэ нейкая камбінацыя дзеянняў. Каін просто перазапускае, ламае гэты таймлайн. Уже невядома колькі часу. Ён іх перазапускае і перазапускае. Спрабуе іх зламаць. Як ён сказаў, гэта ён спрабуе, ну, манета, калі яе просто падкідваць, яна ў пэўны момант, так, конечно, не то атрымліваецца. Манета, калі яе шмат разоў падкінуць, яна можа, іх манета можа ўпасць альбо адным, альбо другім бокам. І што Каін гаворыў, тое, што ён спрабуе так, каб манета стала на рэбро. То бок яго ідэя ў тым, каб зламаць сістэму, у якой альбо ён забівае Разіэля, альбо Разіэль забівае яго. Ён шукае гэтую, скажем так, таймлайн, у якім яны абодва атрымаюць выхад зручны для іх абодвух. І вось тут-то іх і як бы канфлікт ён расце адсюль. То бок вось ён скарот мой атрымліваецца. Я мог бы, у прынцыпе, далей проста даскакаць. Зразумеў. Каін не можа памерці, гэта не ў стылі аніме. Гэта насамрэч шмат што тлумачыць. Я не здагадаўся, але гэта насамрэч у аніме гуляе. Так, я праз гэтую могу проскакнуть. Так? Может быть просто на статую стать. Статуя. Встанься. Ось, так што па моему меркаванню, ну, якое можа быць недакладным з бягучай сітуацыяй, гэта тое, што яны альбо таймлайн павінен перабудавацца яшчэ раз, то бок патрэбна стварыць яшчэ адзін парадокс. Альбо мы знаходзімся ўжо ў правільным таймлайне і Каін яшчэ не памёр. Пытанне толькі, калі парадокс, як бы патрэбна стварыць новы парадокс, то як яго можа Разіэль стварыць адзін? З іншага боку, Разіэль адзіная істота ў гэтым сусвеце, якая мае сваю свабоду волі. Адзіная істота. Увогуле. Нават Каін яе не мае. З-за таго, што ўсё яны робяць літаральна як, ну, будзе ў будучыні. Як прадказанае там. Ну, як мінімум, так гаворыць усе навокал. Я насамрэч не ўпэўнен. Тут свабода волі вельмі такое пытанне, з якім незразумела. Яно як бы ёсць, а яго як бы і няма. Разіэль, не гледзячы на ўсю свабоду волі, ўсё роўна зрабіў тое, што было патрэбна яго ворагу. Так што гэта не паказнік яшчэ. Ну вось, Цмок, я згодны, халерай займаюцца. Нехрана яго слухаць. Ну гаворыць, гэта мёбіус сабе нешта, ну гаворыць. Куды раз'ем?
Нас літаральна скажу, увесь зараз усе залі працягнуць у гэтым маёнтку, якія толькі ёсць. Могу проігнорувати вас? Просто... Ага, наскрозь я не пробягу. Добра. Праз низ. О, цікаво. Узять. Во. Вау. Разель можа перасоўвацца пад вадою. Зараз, дзякуючы гэтаму зямельнаму Soul River'у. Earth River, калі дакладна. Дзякуючы яму ён можа хадзіць пад вадою, бо звычайна ён можа гэта рабіць толькі у сваім стане, ну, у свеце памёрлых. Інакш ён плавае. Так, добра тады. Это значыць, што мы можам трапіць у гэты пакой. І тут таксама нешта было з ім. Так, тут можна перасоўваць нешта. О, не, толькі не мой самы галоўны вораг. Толькі не кубікі. Ну добра, паехалі. Так, добра, тут станем. Націскаю ўправа. Добра. Атрымліваецца тое, што я чакаю. Націскаем яшчэ ўправа. Ну добра. Націскаем уперад. Добра. Націскаю улева. Дзякуй вялікі. Націскаю улева. І працягваю націскаць, бо, блін, заехалі мы халера ведае куды. Так. Управа. Атрымліваецца, заціскаю, каб мы так даехалі до конца. Не атрымалася. Добра. Уперад. Ладно. Уперад. Добра, до конца націскаю, каб ён дапіхаў. Калі ласка, дапіхай до конца. Улева. Я казаў, што калі трымаць кнопку, то ён... Ты казаў... Зараз зачытваю. Ты казаў, што калі трымаць кнопку, то ён працягне цягнуць у той бок. Так, яно так і ёсць, але трэба зразумець адразу, што ён у той бок пацягнуў, бо калі спазнішся, то кабзда адразу. Улева я націснуў зараз. Улева. Улева. О, і паехалі. Вось зараз. Просто заціснуў кнопку. Калі ласка, Разель, не спыняйся. Калі ласка, даедь до самага конца, а? Давай, давай, давай. Упс. Активовали Soul River по дороге. Так. Уперад. Добра, амаль. Уперад. І заціснули кнопку. Атрымалася? Атрымалася. Ну, гэта было не так марудна, як я думаў. Адзінае, што я не прадумаў, гэта насамрэч пазл не абавязковы. Вось тое, што я зараз зрабіў, я толькі зараз зразумеў, гэта было не абавязкова. Добра. А ёсць тут што яшчэ парабіць пад вадой? Бо мы можам проста выплыць адсюль. Давайте выплывем просто. Мы ж можам просто Soul River змяніць, правильно? Вось. Вось, і з гэтага туннельчыка мы павінны выйсці прыкладна там, дзе нам патрэбна. Давай, Розелі. Я жадаю на Яноса паглядзець і паслухаць, што ён скажа. І потым я пайду, блін, уже патрэбна ісці было даўно. Так, пачвары, адчапіцеся. Не цікава. Не, я з вами нават змагацца не буду. Ідзіце нахрен. Нам патрэбна ў іншы бок. Вось туды далей. Адчынена. Цудоўна, не патрэбна пазл рабіць. Калі ласка, Янос, будь на месцы, а? Што? Это ж баланс, так? Вось эта штука, гэта баланс. Альбо не, альбо я блытаю нешта, сімбаль. Не, мне падаецца, гэта не сімбаль балансу, гэта нешта іншае. Добра. Адчыняем.
Смок, я ў прынцыпе не магу стрымацца, я бачу кубікі, я пачынаю іх рухаць, у мяне мозг адключаецца ў гэты момант. Вось ён, Яна Содрен, зараз хутенька прабягаюся для тых, хто не ў тэме, куды я так імкнуўся. Мы зараз трымаем сэрца цемры. Гэта сэрца, якое калісьці вырвалі з гэтага старажытнага вампіра. І потым, яшчэ пазней, хтосьці задумаўся ўпіхнуць яго ўнутр Каіна. Вось, зараз мы ўтыкнем сэрца, якое павінна яго вярнуць да жыцця. Але Каін, нават не ведаючы, што сэрца знаходзіцца ўнутры яго, Каін усімі сіламі намагаўся, каб Разіэль ніколі не ажывіў Яна Содрена. Мы зараз даведаемся, чаму хутчэй за ўсё. This relic had come at so high a cost. My blood offering for the answers I sought from this enigmatic corpse. It was the price of my freedom, for which Cain had paid with his life. Had I journeyed so far and forsaken so much, only to have it end like this? I remember. Raziel, the heir of prophecy. You came for the Reaver just before the Sarafan found me. You've been entombed here for 5 centuries. Your murderers are long dead. 500 years. And Vorador? Also dead. Your bloodline is erased. The age of the vampires is coming to an end. Then we must waste no time. I'm not who you think I am, nor is this a benevolent act. I have questions that apparently you alone can answer. Raziel, there are forces in this world that will strive to deceive you and pervert your destiny. But you must believe your arrival foretells the salvation of the vampire race. Why then would the vampires devise a weapon to consume and imprison their savior? No, that cannot be. While the blade yet exists, I am drawn inexorably toward my doom. It was you who bound me to this fate. Only you can release me. Raziel, you have been misled. You are ordained by prophecy to wield the Reaver. And so I do, though not quite as you'd envisioned. Redeemer and Destroyer. Is it possible? Did I misread all the signs? It seems your destiny is more labyrinthian than I had imagined. You must trust me, Raziel. We may have very little time. I will convey you to the place where your answers lie. Окей. Ён так умее? Ён зараз нам дасть нам адказ. Давайте для тых, хто пропускае гісторыю. Мы ажывілі Яна Содрена. Мы для яго адбылося так, што адбылося ўсяго нічога часу. Мы яго бачылі 500 гадоў таму і яшчэ 2 таймлайны назад, як яго забівалі, што іранічна забіваў яго Разіэль. Разіэль толькі яшчэ чалавек, ён тады не стаў вампірам, ён яшчэ яму далёка вельмі ў гэтым шляху яго складаным па часе. Ён яшчэ нават і не блізка да той формы, да якой ён зараз знаходзіцца. Дык вось, мы бачылі Яна Содрена і не паспелі яго выратаваць. Для Янаса ён літаральна перадаў Soul River меч, той, які зараз у Каіна, які як мышка, бачыце, вось гэта мышка, гэта насамрэч Soul River. Дык вось, ён перадаў гэты меч нашаму герою, і літаральна у гэты жа момант ён памёр. Ну, тут літаральна праз 5 хвілін пасля знаёмства. Ён таксама прадбачыў, ён падрыхтаваў зброю, якую павінен быў бы іх чэмпіён вампіраў насіць з сабою. Вось, ён выкаваў гэты меч спецыяльна для Разіэля. Толькі вось справа ў тым, што нешта, усё заблыталася. Яна сам не вельмі разумее, у чым праблема. Я думаю, што ён неправільна зразумеў будучыню. Ну, прачытаў прароцтвы. На героя 3 Армагеддана, а за конфлікт адпраўляецца 500. Так вось, працягваючы пра Soul River.
Атрымліваецца, што Яна сам не ведае, у яго няма адказаў, але ён збіраецца нешта паказаць зараз Раз'елю, ён пераносіць яго ў тое месца, дзе могуць быць яго адказы. Вось, зараз паглядзім куды. We are within the ancient citadel of the vampire race, long ago defiled and abandoned. This fortress endured through centuries of war against our great enemy, The Hilden. Yes. From this chamber, we witnessed the summoning of the pillars and the banishment of our adversaries from the land. This is a dire omen. The binding is in peril. The hour of prophecy is at hand. It's too late. The pillars are already damned. As long as a single one of us stands, there is still hope. The pillars must not remain under human guardianship. They are not competent to serve. Why then did you allow the pillars to fall into human hands? Raziel, there is no I time. want answers. The world can end this instant for all I care. Very well. The Hilden cursed us as they fell, afflicting our race with a predatory bloodthirst. But with this transformation came our enemy's true revenge. Immortality. They liberated you from the Wheel of Fate. They imprisoned our souls in this flesh, expelling us from the purifying cycle of death and rebirth. And yet you pass the curse on. It was a necessary evil. Our immortality banished us from God's grace. He turned his sight from us and fell silent. Many took their own lives, unable to bear the separation from our God. Not you, though. Curse or blessing, it is the price we pay to keep the Hilden banished from the land. To sustain the binding, we had to preserve our bloodline, and so we passed the dark gift to the human successors of our fallen guardians. They rebelled, inevitably, refusing the curse and seizing the pillars as their own. And so we come to our present dilemma. While mankind governs the pillars, the binding decays. The Hilden strain against the barriers of their prison, scratching to gain a foothold back into this world. And what does all this mean to me? We stand at the threshold of a new eon, Raziel, and you are the fulcrum upon which our destiny turns. Beneath this room lies our innermost sanctum. The outer chamber has been opened. It appears events are already in motion. This token is the key to the mysteries you seek. I cannot accompany you. You must face this trial alone. If you prevail, you will have your answers. And if I fail the test? Then you will not return. Окей. Я ўсё яшчэ не разумею тады, чаму Кай не ждаў, каб Янус ажыў. Таму што ён выглядае, я думаю, ён супер неадэкватным зараз ажыве і будзе ўсё забіваць навокал. Але нешта ідзе не так. Янус нас накіраваў унутр гэтай крэпасці, у якой Каін ужо быў 500 гадоў таму. І нават у гэтым годзе таксама ён быў у гэтай крэпасці, і ён ужо пачыняў тут што толькі магчыма. Мы зараз толькі па гэтай пустой крэпасці будзем хадзіць. З-за таго, што гэта цэлая новая лакацыя, і яна дакладна не вельмі кароткая будзе, і зноў жа адказу ён не даў нам прамых. Ён такі, глядзі, вось табе амулет, вось там санктуарый унутры гэтага месца, вось у яго ідзі, вось там адказы будуць. Вось. Так, адказы, дзякую за адказы на пытанні, якія не пытаў. Ну, прыкладна так, нам далі інфармацыю, але не зусім тую, якую мы чакалі. Вось, добраненька. Насамрэч трэба ўжо даўно захоўвацца, скончваць. Давайте я пагляджу, хто у нас чым займаецца. Так. Калі магільчык з'явіўся, то ён павінен быў ужо 15 хвілін назад з'явіцца. Глядзім, у нас ёсць Шаграэль, які гуляе ў Кіберпанк 2077, дарэчы, закінуў дайскі багемы на Кіберпанк. У нас ёсць Ватафанка у Сабнотіка, Лепус у Phantom Line. Phantom Line? А, там у яго ён здабыў ключык да нейкай гульні. Эрыка вярнулася? Нічога сабе, зараз. Так.
Міхась Гареза ў Half-Life 2, хутчэй за ўсё, правярае пераклад. The Lely's Cake, я ўсё яшчэ не прызвычаюся да нікнейма. Гуляе у Ignited Entry, я не ведаю, што гэта такое. Nine Ravens малюе, а Эріка вось вярнулася ў Slay the Princess, нечакана. Давайце-ка сёння літаральна так, да халеры людзей. Складанае пытанне. Давайте да Лепуса ў Phantom Line, бо я не ведаю, што це яна, а там нейкая гульня, да якой яшчэ літаральна плейтэст у яе адбываецца. Вось, можете паглядзець нешта новенькае. Ну, багнейкі. Ну, значыць, можа быць. Сёння да Лепуса забежым. Бо да Nine Ravens'а учора бегалі, давайте да Лепуса. Альфа-тэст. Лутер-шутер польскі нейкі, як напісана ў назве. Паляцелі да яго. Добрага вам вечара, пабачымся заўтра. А Soul River, Legacy of Kain працягнем хутчэй за ўсё ў панядзелак. Тады, можа быць, у панядзелак і зладзім нашу, паспрабуем рулетку гэтую з гульнямі. Добрага вам вечара. Скола мне не сёння.